Брэст заўсёды быў месцам сустрэчы культур і палітычных сілаў. Давайте разбярэмся ў гісторыі тысячагадовага гораду за некалькі хвілін. Усе мы чулі пра Берасцейскую крэпасць. А як наконт Берасцейскага замку? Як ён выглядаў? Калі паўстаў? Чаму знік? У 1101 годзе пляміннік кіеўскага князя Святаполка заняў Берасць. Паводле летапісу затворыся Яраслав Яраполчыч у Берасці. Значыць, ужо было дзе затварыцца. Горад быў умацаваны, а стаяў Берасцейскі град на выспе, акружаны вадой. Ужо ў 13 стагоддзі там быў збудаваны столб каменны вышынёй, як у каменцы, то бок вежа-данжон. Хаця правільней казаць Бергфрыд. І гэта ўжо сапраўдны замак. З княжацкім дваром і замкавай царквою ён мае не толькі абароннае значэнне, але і сімвалізуе ўладу, моц. У 1351 годзе Ян Длугаш апісвае Берасць як порт і вароты ў землі Літвы і Русі. Менавіта тут, у замку, у 1409 годзе Вітаўт з Ягайлам праводзілі перамовы перад Грунвальдскай бітвай. Пазней тут праводзіць кожны 5-й сойм. У Берасцейскім замку у 1544 Жыгімонт Стары перадаў уладу свайму сыну Жыгімонту II Аўгусту. Тут бывалі Стэфан Баторый, Жыгімонт Ваза, сенатары і магнаты. Але як замак выглядаў? Найбольш поўную інфармацыю дае рэвізія 1566 году. Там чытаем, што замак меў аж на 5 вежаў, 3 з іх брамныя. На версе адной вісеў звон, у які білі ў момант небяспекі. Побач вялікі гмах для пражывання каралеўскай пары, таксама саля для соймаў. Сярод доўгага пераліку печаў, комінаў і мэблі бачым нават патрэбныя каморкі, замкавыя прыбіральні. Таксама 2 кухні, цэйкхаус, мураваны пограб і нават фортка да лазні, якая была за замкавай сцяной над мухаўцом. Ваду ў замак падаваў рурмус, млын, прычым вада ішла па трубах, рурах. Таксама ля замку быў бровар, дзе варылі піва, і нават дом для прачак. Хто ж бараніў замак? Мясцовыя баяры-рыцары. Таксама мяшчане. Гэта было не права, але абавязак. Толькі ў 16 стагоддзі ў гарнізоне з'явіліся прафесійныя жаўнеры, якія атрымлівалі за працу грош. Вакольныя сяляне выстаўлялі старожу на сценах і варотах, а таксама 12 клікуноў, начную варту. Чым жа замак бараніўся? У 1566 годзе ў арсенале было 12 гармат, 48 гакаўніц, таксама даспехі і шаломы на 100 чалавек. На той час замак ужо быў у глыбокім тыле. Войны з Масквой і татарамі праходзілі далёка. Ён меў функцыю рэзідэнцыі, а не цвярдыні. У першай палове 17 стагоддзя замкавыя ўмацаванні пачалі занепадаць. Грошай на рамонты не ставала. Апошняя маштабная падзея ў гісторыі замку сойм 1653 году, але кароль Ян Казімір спыняўся ўжо не ў замку, а ў палацы ў Балоткаве, на іншым беразе Буху. І тут пачынаецца новая старонка ў гісторыі Берасця, вялікая вайна і пільная патрэба ў перабудове замка і ўсяго горада ў сапраўдную фартэцу.